Привитание, сябры! Меня зовут Наталка Харитонюк, и я сегодня хочу рассказать про еще одну помылку, частую в ангельской мове. Калі мы пачынаем вывучаць мову, мы вельмі шмат увагі звяртаем на прыназоўнікі і на тое, як яны ўжываюцца з прысловамі часу, прысловамі месца, і доўга запамінаем, калі мы выкарыстоўваем at, калі on, калі in, блытаемся і забываем выкідваць пасля гэтыя прыназоўнікі ў пэўным кантэксце. Калі раптам з'яўляецца слова last мінулым, альбо next наступным, нам уже не патрэбны ніякі прыназоўнік. І калі мы кажам on Friday у пятніцу, дык у наступную пятніцу ўжо трэба будзе сказаць без on next Friday. Для сябе можна перакладаць гэта не ў наступную пятніцу, а я так сабе думаю наступнай пятніцай, альбо минулай пятніцай last Friday. Я яго бачыла мінулай пятніцай. I saw him last Friday. Нам не патрэбны тут ні on і прыназоўнік on, і ў іншых кантэкстах не патрэбны будзе as, не патрэбны будзе in. І, дарэчы, раз ужо мы загаварылі пра гэтыя прыназоўнікі пры прыслоўях часу, ёсць вельмі добрая лёгкая схема, як іх запомніць. Вядома, што не ўсе выпадкі ў яе впіхнуцца, але большасць адпавядае гэтай логіцы. Уявіце сабе трохкутнік і падзяліце гэты трохкутнік дзвюма гарызантальнымі крэскамі. Самая верхняя частка, найвузейшая, яна не будзе адпавядаць самаму вузкаму адрэзку часу. Гэта гадзіне. І калі мы кажам о 8 гадзіне ранку, нам трэба будзе заўжды ставіць at. З часам, з гадзінамі мы будзем казаць at 3 o'clock, at 6 o'clock, at 8 o'clock. А таксама, калі мы называем полудзень, апоўдні, at noon і таксама апоўначы, at midnight. Прыназоўнік at ідзе з гадзінамі альбо з пазначэннем часу. Наступная секцыя гэтага трохкутніка трошкі большая, чым верхняя, і вузейшая, чым аснова. Гэта таксама будзе і трошачкі большы адцінак часу, менавіта дзень, ужо не гадзіна, а дзень. І з днямі мы заўжды будзем выкарыстоўваць прыназоўнік on. Калі ёсць у фразе слова day, смела пішыце on. On Friday, on Easter day, on birthday, on my birthday, напрыклад. Але помнім, калі дадаем next, ужо прападае і at, і on, і in. Далей спускаемся по трохкутнічку, і вось гэта аснова трохкутніка, самая шырокая частка, адпаведна, нам будзе абазначаць і самы шырокі адцінак часу. Месяц, паравіну года ці год. А ў гэтым выпадку нам патрэбны прыназоўнік in. In April, in the summer, in 1984. І яшчэ раз запамінаем, што я бачыла яго ў пятніцу, I saw him, мінулую пятніцу, I saw him last Friday. Я бачыла яго ў пятніцу, I saw him on Friday. То ж самае з месяцам. I'm going to visit that place in April. Я збіраюся наведаць гэтае месца ў красавіку, а магчыма ў наступным красавіку, тады ўжо без in. I'm going to visit that place next April. Гэтак жа, як і last і next, паводзяць сябе указальныя займеннікі this and that. А яны, в прынцыпе, абазначаюць тое ж самае. У гэтым красавіком this April, мінулым красавіком альбо наступным будзе that April. Таксама яны не патрабуюць прыназоўніка. I saw him this Friday, I saw him that Friday. Бачыў яго на гэтай пятніцы, бачыў яго той пятніцы. Гэта я так для сябе перакладаю не вельмі правільна па-беларуску, але гэта дапамагае зарыентавацца, што пры this і that, таксама як пры last і next, не патрэбныя прыназоўнікі. Гадуйцеся здаровыя, беражыце сябе і размаўляйце на прыгожай ангельскай.